Вітаю, сябры. Павінен быць гук. Да, гэта Вёма пажартаваў мне замест мікрафона. Вітаю, сябры. Павінен быць гук. Ёсць. Гэта ён пажартаваў. Навушнікі мне замест мікрафона яшчэ адні падлучыў. Вось. Всё добра, я ўжо выправіла ўсё. Зараз я паставлю мікрафон зручна. Прабачце, трошкі пашумлю. Так, нормально. Ну, дзеля гэтага і перавіраем, дзеля гэтага чакаем, пакуль пазбіраюцца людзі. Я з вас, не з вас, а да вас з чарговага страчэльніка. Гарнага вечара. Дзякую, Мавка. Вітаю, Юрай Сладушка, вітаю, Александр Ковальчук, вітанечка, вітаю. Боже, Аплотим Ukraine, вітаю. Вітаю, давайте трошки сьогодні без музики не стала вмикати, тому що останній час нешта зусім у мене комп'ютер мой не справляється з тими технічними потребуваннями, які я роблю. Ён і так у мяне малайчынка вытрымлівае ўсе мае забабоны, якія мне патрэбна ў ім рабіць, таму прабачце, будзе, мабыць, трошки менш доўгіх відэа, але больш караценечкіх. Сёння будзе бугагашка напрыканцы, і сёння, так спойлерну трошку, сёння будзе расійскамоўны тэкст, але ён, вось гэта тое, што павінна быць зараз распаўсюджана па ўсіх суполках. Гэта тэкст Андрэя Саннікава, я зачытаю яго напрыканцы, мы фінішыруем з гэтым тэкстам, але шчыра кажу, пасля таго, як я яго прачытала, ведаеце, я заўсёды хацела напісаць такой тэкст, якой бы проста крануўся з сэрца, да, людзей, то бок неяк так данесці, каб ужо дакладна, каб дайшло 1500 разоў. Я толькі выйшла з чату, дзе быў абсалютны срач, мяне зноўку там назвалі, што я там з рознымі беларускімі, расійскімі структурамі працую, і нават ёсць доказы. Карацей кажучы, тыповы срач быў. Калі я прапаную выкаціць, калі ласка, ну вось вы ж крыціце, што ёсць доказы, ну дайце мне хоць паглядзець, што гэта такое. Ну і потым, вось калі ты просіш надаць нейкія доказы, цябе пішуць, што ты там то падсцілка польская, ты яшчэ чыясь. Вось, то бок, ну, абсалютна неабгрунтавана, таму, шчыра кажу, я чыню для сябе такое паляванне вось на такіх людзей, якія спрабуюць нейкія рэчы дрэнныя рабіць, але ва ўсіх чатах літаральна я вскрываю гэтыя кансервы проста, і ў нас ужо ёсць практыка, такіх людзей зазвычай проста з чата удаляюць, таму, калі гэтая пачвара мяне глядзіць, сёння ты быў пад нікам Эндрю, пазаўчора ты быў пад нікам Анатолій, вось, я тебе пачвара бачу па чатах, я тебе буду ганяць, і я тебе абяцаю, што дзе б ты не з'явіўся, стылістыку твайго напісання я ведаю, і, ну, шчыра кажу, мне вылучыць себе з суполкі, но ніякіх праблем не складае абсалютна, і да, і мы гэтым займаемся, мы ловім пачвару, вскрываем кансервы, і яны не могуць гадзіць больш у чатах з нашай дапамогай, таму... Ну, калі вось такая песня, калі абсалютна неабгрунтавана кідаюцца на Славу Сікору, на мяне, на актывістаў нашых, ну, окей, вы будзеце сустракаць супраціў з нашага боку, не пытанне. Мне забаўна з такімі людзьмі, шчыра кажу, таму што калі чарговы раз на кансерву нарываешся, у мяне прыватна такое адчуццё ёсць, зараз будзе яшчэ адна палаючая дупа. Вось, я з сарказмам даволі такі стаўлюсь да гэтага. Яны мне пішуць публічныя пагрозы, мяне гэта, ну, проста сябры смяшыць да слёз. Вось, мабыць, буду запрашаць тых, хто падпісан на мой тэлеграм-канал. Вось такія чаты, яны карысныя насамрэч, таму што неабходна іх бесіць, таму што яны ж працуюць, адпрацоўваюць, а калі зносіш, а тым больш, калі ты можаш па ланцугу яшчэ паглядзець, да якіх суполак належыць, а я амаль ва ўсіх суполках беларускіх, я шчыра кажу амаль вельмі асцярожна, таму што, ну, проста мяне няма ў тых суполках, пра якія я не ведаю, таму, калі б я ведала пра іх, гэта адзін з метадаў верыфікацыі, у тым ліку насамрэч, то бок свайго часу суполкі нас вельмі выручалі, таму што мы па суполках
глядзелі, дзе чалавек там, як ён размаўляў, да, то бок, ну, вось, як ты я бацьку паймаеш. Калі ён не зарэгістраваны ні ў адной беларускай суполкі, я не кажу беларускамоўнай суполкі. Ну, 99,9%, што гэта кансерва, якая хаваецца, левы нумар. Ну, ва ўкраіне гэта гісторыя знаёмая, абсалютна украінцы доўгі час мяне вучылі, як працаваць з рознага характару ціхарамі, таму, Эндрю, сёння я падпаліла твою дубку, вось, я не буду прасіць прабачэння, таму што зараз скончыцца мой стрым, і я павярнуся да нашай працы з табой, і ну, трэба там падчысціць чат, мне падаецца, ад рознага характару пачвараў. Вось, сябры, так што займаюся вось такой санацыяй чатаў. Гэта не першы наш выпадак, у нас ёсць даволі такі шмат ужо такіх прыбраных, скажем так, людзей. Гэта зазвычай правакатары заходзяць, яны дэзінфармуюць, яны скідваюць фейкі, яны дэматывуюць людзей, таму вось гэта інфармацыйная вайна трывае, таму трошкі і затрымалась, па-першае, за гэтага, па-другое, кажу, тэхнічна, тут яшчэ і дзіцё пажартаваў з мікрафонам, класна. Добрага вечара, Дзіма Міхайлуца, дзякую, што завіталі. Артемчику, вітаю, братыку. Пачну з навіны, пакуль не буду агучваць прозвішча, імя, таму што чакаецца судовая справа, яна адбудзецца 6 снежня, накранаецца маго блізкага сябра. Вось, навіны вось такія прыходзяць з Беларусі, хапаюць людзей блізкіх табе, знаёмых, сяброў, але мы павінны быць салідарны. Я учора казала, і сёння яшчэ раскажу, сябры, калі ласка, тыя, хто ўжо на волі, ўжо тыя, хто выехаў, у нас ёсць магчымасці падтрымліваць тых, хто застаўся на зямлі. Далучайцеся. Я шчыра дзякую, мне учора напісалі у прыват, як далучыцца да нашых валанцёраў, што дзеля гэтага трэба рабіць. Я вырашыла агульна агучыць гэтую сітуацыю, таму што тут абсалютна нічога мы не скрываем, мы працуем празора. Скажем так, афіцыйна валанцёрам станавіцца не абавязкова. У нас ёсць шэраг пытанняў, якія неабходна вырашыць. Напрыклад, у нас ёсць выпадкі, калі там па нейкіх пэўных прычынах нашы рэлаканты, нашы апліканты, якія заязджаюць ва Ўкраіну, яны не могуць пакідаць месца знаходжання. Напрыклад, там у нас былі выпадкі, чалавек у каранціне, ён сядае сам добравольна на самаізаляцыю, тому што ў яго ёсць меркаванне, што ён прывёз з сабой карону, не гледзячы на тое, што тэсты адмоўныя, людзі ўсё роўна ім не давяраюць. У нас насамрэч нават зараз людзі, якія заязджаюць, не гледзячы на адмоўныя тэсты, яны ўходзяць на самаізаляцыю. Вось такім людзям неабходна час ад часу падвозіць прадукты, тому што яны фізічна не могуць выйсці. Вось, калі у нас ёсць магчымасць замовіць дастаўку, мы замаўляем дастаўку на адрэсу. Вось, калі у нас няма такой магчымасці, ну, мы робім, нам неабходна зайсці ў пад'езд і там, умоўна кажучы, у пад'ездзе паставіць пакункі, або з'ездзіць нешта, адвезці матулі, якая з дзіцём прыехала, і ў яе фізічна дзейсна не атрымліваецца там далёка ехаць за нейкімі рэчамі, таксама неабходна адвезці. Калі нам прыходзяць пакункі, іх неабходна забраць з пошты, частку я магу забраць, але я дзяўчынка, я не магу з сабой усё цягнуць. Замаўляць дастаўку гэта таксама для нас вельмі дорага каштуе, шчыра кажу. Астатняя наша пасылка ў Кіеў, яна каштавала 2500 гривень. 2500 гэта адно месца ў хостэле на месяц рэлаканту. То бок, вось одно месца ў хостэле мы адправілі ў Кіеў, там дзейсна вялікая атрымалася пасылка, але ў той жа час, болеча па грошах выйшла. Вось такога характару, плюс нам патрэбны людзі проста на тэлефоне з рэлакантамі. Людзі, якія змогуць абгрунтавана паясніць, што такое візавы цэнтр, чым ён адрозніваецца ад амбасады, чаму мы не раім карыстацца паслугамі візавых цэнтраў, чаму мы раім адразу звяртацца ў амбасаду да амбасадараў. І ёсць некаторыя пазіцыі, якія мы раім рабіць, напрыклад, там анкету запоўніць у візавы цэнтр.
лепей схадзіць, таму што яна каштуе там ну, вельмі маленькія кошты, а пакольку візавыя цэнтры працуюць з гэтым штодня, яны ведаюць усе, ведаеце, такія забабоны амбасады вось на сённяшні дзень. Мы не падаем візу штодня, мы не ведаем, як там зменьваюцца правілы хутка, да? То бок, ну, яшчэ адсочваць гэтую гісторыю па польскай амбасадзе або па літоўскай амбасадзе, ну, шчыра кажу, проста часу увогуле на сон не застанецца, калі мы будзем сачыць за гэтым усім. То бок, вось праца яна такога характару, гэта дапамога псіхалагічнага характару, тому што бывае такое, што прыязджаюць людзі, яны разгубленыя, яны нікога тут літаральна не ведаюць, і вось фактычна ты стаеш тым адным чалавекам, з якім яны могуць камунікаваць, і адразу ўзнікае 100-500 пытанняў. Адказаць, дзе бліжэйшая крама ў Адэсе, да, адрэсы, дзе знаходзіцца рэлакант, гэта таксама нам, ну, мне забаўна, таму што, ну, калі чалавек умее карыстацца гуглам, мне падаецца хутчэй проста загугліць і паглядзець. Вось, то бок адрэсы амбасадаў у Львове, у Кіеве, у Луцку, у Адэсе мы ўжо на зубок ведаем, таму што гэта пастаянна пытанні, якія задаюцца. То бок валанцёрства для нас гэта вось праца такога характару. Бывае такое, што нам тэрмінова неабходна грошы аддаць чалавеку, таксама мы гэта робім праз валанцёраў. Там даволі празорая ўся аперацыя, то бок тут зноў усё гэта па картках праходзіць, праз банкаматы здымаецца, чэкі фатаграфуюцца, ўсё пад роспіс, пад подпіс аддаецца. Рознага характару працы, таму мы не можам афармляць валанцёраў, то бок гэта хутчэй такой крок з свайго боку, крок дапамогі тым, хто трапіў пад рэпрэсіі, каму зараз патрэбна проста вось такое, скажем, сяброўскае плячо, якое падкажа. Вось, таму што калі паглядзець беларускія чаты, ну, я шчыра кажу, пытанне, дзе самае таннае сала, мне падаецца, яно самае такое актуальнае, яно задаецца штодня, дзе можна купіць смачнае таннае сала у Кіеве, у Адэсе, там, у Львове, у Луцку, яшчэ дзе-небудзь, там, гэта нармальная гісторыя абсалютна. Ой, Васіль Касакач прыйшоў. Да, расіяне фуфла. І Пуцін хуйло. Да, я толькі што, калі сыходзіла да вас, напісала, што пайду распавяду сваім сябрам пра вусатую дупу і пра хуйло. Так што, да. Васілька, у мяне для вас ёсць навіна, але я забыла яе прынесці. Прабачце, калі ласка, сябры, я на одну хвілінку адлучуся ад вас. Так, головне, камера моя не пала. Не пала камера. Так, що у нас? Будеться втратити, тому ось це ляпну. Да, сьогодні, до речі, я бачу, сьогодні, да, головна новина в Україні, це такий марафон, прес-марафон Зеленського. Я щиро кажу, я Пастернака не читала, тому змест распавядаць не буду. Я не змогла слухаць. Я потрапіла на прэс-канферэнцыю ў тую хвіліну, калі была спрэчка, здаецца, Бутусаў, Юры Бутусаў прозвішча. І мяне хапіла вось роўна на 2 хвіліны паслухаць гэтую спрэчку. Я шчыра кажу, я не вытрымала. І таму я зараз крапкава гляджу каментары ўжо украінскіх палітыкаў, украінскіх журналістаў. Яны крапкава надаюць інфармацыю, тое, што яны для сябе вылучылі цікавага. І ўжо вось тут, ну, прабачце, ўжо на падставе гэтага фармую сваё прыватнае меркаванне. Мабыць, у мяне хопіць сіл паглядзець, але не хапіла зараз, шчыра кажу, і нема жадання глядзець, таму што мне чамусьці вось гэты прэс-марафон ніфіга не зашоў. Мабыць, таму што я занадта думаю пра Беларусь, і зараз я не бачу нейкіх такіх навінаў аб'ектыўных ва ўкраіне. То бок, каб разабрацца, гэта трэба быць украінцам, шчыра кажу. Потому что я настолько суперечлівую інфармацію атрымліваю, што вось яна просто на 180 адрозніваецца, і неабходна пагрузіцца ў гэтую тэматыку, каб зразумець, што адбываецца. Я спрабую гэта зрабіць, але трэба разумець, якое ў мяне атачэнне, да, яны ж сваю калакольню мне трактуюць тыя або іншыя навіны. Ну і адпаведна я за імі ўжо хвосцікам плятуся, і таксама там, калі ёсць рэчы
разобрацца, разбіраюсь, калі няма рэчу, не разбіраюсь. Васілька Сокач, я сьогодні сходила в магазин і купила, це не реклама, одразу кажу, Світоч мені не платить. Я її з'їла вже відовочно, звісно. Купила собі сьогодні смачний шоколад. Конечно, мені сьогодні захотілося солодкого, і зараз трошки приватна така історія. Мы з сином, у мяне сын, каб вы разумелі, ён вельмі эканомны. Вось, ну просто да ташноцікаў эканомны. Калі мы ідзем у краму і ён у мяне пытае, што сёння купляем, я кажу там, ну, умоўна, там, батон, малако, ну, мабыць, яшчэ там рыбку нейкую, мяска нейкае. І вось, і я выйду з ім з крамы, у мяне роўна будзе той пакет харчавання, якой я яму назвала дома. То бок ён мне не дазволіць нічога лішняга купіць. Вось мне з старшым сынам хадзіць у краму забаронена, тому што ён не дае мне траціць кошты, абсалютна. Вось, ну, гэта ратуе часткова, конечно, наш бюджэт сямейны, тому што я не магу сабе дазволіць нейкія вось такія слабасці жаночыя, там дзесьці смачненькае нешта купіць, вось, Олена, краще б ти купила собі рошенку. Ні, я щиро кажу, вельмі смачний шоколад, зараз розповіду. Ну, і, коротше кажучи, ось таке, я не ведаю, я не розні були, але я вельмі люблю звичайний молочний шоколад, тому купила собі саме такий простецький, до речі, він вельмі танний. Я за гэту шоколадку віддала 20 гривень. За дві. Мені їх дві. Ось. Мені їх дві. Я не стрималася. Ось, ну і короче, я считаюсь по крамі, і мені так сумно, мені так дренно сьогодні, я себе дренно почуваю, мені так хочеться щось солодкого. Ось, і я його попросила, ну, давай купимо нейку таку смачну шоколадку. І я згадала Василька Сокача, що я... Сокачу, напевно, Сокачу. Пробачте. І я так думаю сабе, што гэта мне, я нешта абяцала зрабіць і ўсё ніяк не могу зрабіць. Да, ну, трэба шоколадку купіць. І што вы думаеце, дзіцё мне? Я кажу, мне так дрэнна, я так салодкага хачу. І ён мне кажа, мама, купі мне то-то-то, я зраблю тобі торт. І вось у нас адна шоколадка, яна пайшла на пасыпку на торт. Мне сын сьогодні зробив приємно, ён забадяжив нам торт смачный, офигенно смачный, так что у меня сегодня двойное задовольнение, мало того, что мне отпала целая шоколадка, плюс еще мне такой годный шматок торта, ён стоит там, я его уже трошки пощипала, и он вельми смачный. Так что у меня сегодня такое маленечкое солодкое свято, за что дякую вам, конечно, тому что необходимо так час от часу себе радовать, да, тому что адмаўляеш літаральна ва ўсім, і толькі, ведаеце, такія асабістыя нейкія дні, калі ты можаш дазволіць сабе нейкія такія жаночыя слабкасці, я ж кажу, что так ідзеш час ад часу по горадзе, думаешь, купила бы себе смачную каву, потом бьешь себе по рукам и кажешь, тебе кава дома стоит, потерпишь, а там 20-30 гривен, они не лишние в бюджете. И все, идешь думками уже дома, уже у каве, особисто зараз, коли холодно. Ось, да, гэта такая история, так что дякую вам. Бутуса, он пише, то, что знаете, не, Юрий Бутус, ну, я коли не помиляюся, я могу блитати зараз прозвище, тому що щиро кажу, я мало часу зараз приділяю українській політиці. По-перше, вельми шмат суполок, на які я підписаний, і я очима пробігаюсь, ну, таке термінове, що термінове, ось. І, ну, ёсць Віталь Портнікаў, я яго вельмі паважаю, я з задавальненнем яго слухаю. Камусьці ён заходзіць, камусьці не заходзіць, мне ён падабаецца. Вось, я падпісана на Тараса Березаўца, я падпісана на Борислава Березу, я падпісана на Олексія Гончаренко, я падпісана на ўжо такія там навіны асабіста ўжо ідуць украінскія. То бок, ну, як беларускія, в прынцыпе, там, ты падпісаны і на Хартыю, і на Радыё Свабода, і на, там, Беларусь галаўнога мозыку. У мяне велічэзная колькасць суполак, шчыра кажу, і я проста, ну, з гэтымі навінамі больш часу праважу, чым з усім астатнім.
Ось, тому Цензор.нет повідомляє, що обвинувачений в справі катувань у в'язниці ДНР ізоляції Євген Бражніков виїхав з України і попросив притулку у Франції. Про це повідомив адвокат Віталій Гончаров. Ну, Артемчику, гэтай навіне ўжо, калі не памыляюся, ну, тыдні 2 так 100%, а мабыць і больш, мабыць, ужо і 3. Так, мы ведаем, і ўжо пасля гэтага паспелі на яго адчыніць крымінальную справу і зачыніць крымінальную справу, таму што да хуйластанцыю дайшло, што яны самі спаліліся, адчыніўшы крымінальную справу на яго. А так, ну, можна было б пра Швабры нешта збрахаць, там сказаць, што гэта фотомонтаж, там відеомонтаж, все рэшта, але калі яны адчынілі на яго крымінальную справу, яны аўтаматычна распісаліся ў тым, што ён дзейсна вывез нейкія архівы, за што яго караюць. Вось, ну, карацей, спаліўся сам, ну, такая сабе справа, ведаеце. Фейсбук, Цензор.нет, Баян. Не, я не ведаю, я яго ўпершыню побачила. Хай буду сападае да суду, це правильно. Сябры, я вось у гэтай гісторыі, я кажу, я потрапіла сьогодні на спрэчку, і ось, ну, я не ведаю, разумееце, ну, я іду на прэс-канферэнцыю, я просто, ну, я была на розных канферэнцыях, да, я ведаю ўзровень адказнасці на канферэнцыях. Ты ж там, ну, як ведаеце, ты там святое павінен стаяць, просто ці нимб над галавой, ты павінен казаць абсалютна правільныя рэчы, таму што фармат сустрэчы, ён именно такой, гэта не дыскусія, не інтэрв'ю, не размова, гэта канферэнцыя, неважна, там яна прэс-канферэнцыя, або нейкая іншая канферэнцыя, то бок, ну, ёсць фармат падзеі, і ён прыпускае некаторыя там правілы. І вось я зайшла на канферэнцыю, я выйшла з канферэнцыі, таму што для мяне гэта была, ну, я трапіла на базар, я вам шчыра кажу. Я зайшла на нейкі кірмаш такой, дзе гул стаіць, дзе спрэчкі, адно крычыць, другое крычыць. Я зараз не крытыкую канферэнцыю, я просто кажу, што для мяне вось гэта сітуацыйна, я разумею, што яна не ўся так прыходзіла, але вось у мяне вось гэта адразу у меня отпало желание, нейкае жаданне там сидзець і глядзець гэта ўсё, таму што там павінен быць выключна канструктыў, і, разумееце, канферэнцыя гэта, ну, ёсць блок, дзе ты сам распавядаеш, і ёсць блок, дзе табе задаюць пытанні ўжо удакладніць. Вось, то бок, ну, калі гэта прэс-канферэнцыя, я так разумею фармат пытанне-адказ, пытанне-адказ, і ніякіх вось гэтых завуалёваных, ну, нейкіх спрэчак. Я кажу, я трапіла просто на спрэчку, і мне вось адразу, я паглядзела, як гэта ўсё адбываецца, і мне жаданне глядзець адпала, і я просто не стала траціць на гэта свой час. Сашко, а можаш даць мне вось гэтую шапку? Ну, дзякуй, сынок. Я яе яшчэ не давязала, я, карацей кажучы, вырашыла, што я буду займацца больш прыемнымі рэчамі. Яна не гатова яшчэ, сябры. Ось. Так што я прымяняла прэс-канферэнцыю на іншыя рэчы. Трымай. Ось. Я толькі што спаліла па гэтай шапке. Да, і ось такую, да. Ну, ты хочаш, каб я ўсё прям спаліла? Все зараз падумаюць, што я толькі шапкамі займаюся, больш нічога не раблю. Да, ось такую яшчэ шапку дзіцёнку звязала, там што зіма ідзе, а грошаў няма, як заўсёды. Трымай. Вось. Так што, да, пахвасталась трошки. Ну ладно, давайте до навінаў, мы пазбіраліся, я уже трошки з вами пагутарыла, давайте навіны пачнем, потому что мы так ніколі з вами не пачнем навіны, не даведаемся, что там з мігрантамі. Что з мігрантамі? І класная шапка, так, дзякую. Да, ну гэта яна не гатова, яна ж так полуфабрикат, там яшчэ шмат чаго, яшчэ лапы будуць нейкія, і трэба... Там у нас ёсць жартаў шмат, потому что яна такая, ну, яна незвычайная. Там яе хвостик такой есть. І я 3 разы яго перавязвала, потому что, ну,
ну, я, мабуть, грубо скажу, але я дитинку кажу, він каже, мама, що ти все вив'язуєш, чому ти мені не покинеш? Я кажу, Сашко, розумієш, що така справа, ну, як не зв'яжу, піська отримлюється. Ось, і я 3 рази перев'язувала, щоб воно було не на піську, а на пупсик похоже. Ось, тому у нас, ну, шмат жартів, насамрэч, з ёй, і колір, і, ну, сам дизайн, коротше кажучи. Яна нам доставляє шмат сміху, від того, напевно, я і приділяю їй час, тому що яна у мене такі позитивні емоції викликає. Гарна шапка, дякую. Давайте по новинах. І так, що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день больш за 1500 мігрантаў ужо пакінулі Беларусь, і гэтая навіна, яна падаецца вельмі такая аб'ектыўная. Мы перамаглі міграцыю. Ніфіга, сябры! Ну вось хто на зямлі, паслухайце мяне, вам завезлі блізка 15 тысяч, і гэта толькі папярэднія дадзеныя мігрантаў. Калі вы прыбярэце з іх 2000, вы не вырашылі пытанне міграцыі. Гэтыя турысты, і зараз вось сёння я не паспела ўдакладніць, ці гэта здымкі сённяшнія, ці гэта здымкі папярэднія, таму што па сетках пачалі гуляць новыя пашпарты. 300-600 паспартоў, ну 300-600 на дзень выдаецца новых пашпартоў. Яны штампуюцца ў Турцыі. Я дакладна не ведаю, нібыта Турцыя забараніла выязджаць некаторым катэгорыям грамадзянаў, але я не выключаю, што будуць праз ражку, неяк яны будуць іх, што называецца, запіхні невпіхуемае. То бок яны будуць іх закідваць у Беларусь, таму што дэстабілізировать сітуацыю ўсё роўна патрэбна. Зараз гэты маньячэла, лупатая гэтая дупа, у яго будзе пачуццё помсты. Вось яго абразілі, у яго не атрымалася нагадзіць пад дзверу, да? Яго засяклі падчас, калі ён здымаў штаны. Вось нагадзіць не атрымалася. Так ведаеце, ён зараз на першым паверху, умоўна кажучы, стаіць і думаць, ну я хоць насу. Вось ён не згадвае роўна гэту сітуацыю. Прабачце, я, мабыць, сьогодні трошки грубая, але ну, вось такія асацыяцыі нагадзіць не атрымалася, дык дзесьці там падайду і нешта там памешу тэрыторыю. Таму мне падаецца, крапкава яны яшчэ будуць заязджаць. Але сам факт таго, што мяркуюць, што гэтая сітуацыя прыпынілася пасля тэлефоннага званка Меркель, і ўсё гэта вось яна дагрукалася, і ўсё. Нічога падобнага. Гэта гісторыя яна скончылася роўна ў ту хвіліну, калі Аэрафлоту сказалі, знаеш што, гаспадзін Хуйло, калі будуць такія вікендосы, далетаецеся. І да Хуйла хутка дайшло, вы проста сапастаўце час, калі гэта ўсё адбылося, плюс Брузгі кузніцы, правильно казаць, сказалі памежнікі польскія, што будзе зачынена залезнічная акцыя, залезнічная, ну, боже, беларуская забыла, залезнічнае спалучэнне, карацей кажучы. Вось, чыгунка будзе зачынена з боку Польшчы. Зараз на мяжы налічваецца чэрга, больш за 27 кілометраў фуры стаяць. Фуры стаяць па 3 дні мінімум. І я пачала разбіраць гэтую сітуацыю, што адбылося. У абыход ім ехаць вельмі дорага, ім рэальна зараз на мяжы стаяць танней, чым ехаць круг рабіць ад Брузгі кузніцы. То бок яны там стаяць не на кузніцы стаяць, а неяк па-іншаму называецца, побач знаходзіцца яшчэ адзін памежны пункт, вось яны вымушаны праз яго ехаць, то бок зачынілі адзін памежны пункт, і купа праблемаў ужо, а там стаяць і расійскія фуры, і літоўскія фуры, фуры еўразвязу, беларускія фуры. Аграменная чэрга больш за 27 кіламетраў. Калі б зачынілі яшчэ і чыгунку, капец, капздец. Там ужо кітайцы і расіянцы крычаць, што алярм, а што адбылося. Вось, і калі мы будзем супастаўляць гэтыя дзве падзеі, то мігрантаў спыніў, вось гэтых турыстаў спыніў далёка не Лукашенко. Не. Вусатая дупа, яна прабіла так, як казалі ў Крэмлі. Крэмлі дзе адчулі, што зараз накроюць медным тазам Аэрафлот, Аэрафлот это не Белавия. Вось, гэта маё прыватнае меркаванне, я магу памыляцца. Але я сувязі раблю вось такога характару, тому што мне падаецца, што ўсё гэта напрамую павязана з імі. Ну і зараз мы будзем глядзець відэа чыгуначны. Так, я памятаю, што чыгунка, слухайце, і забыла. Мне просто залезнічны вакзал, разумееце? Я ўжо
я уже українською, я вже українізувалась тут. Конфірмація ШОС ні об чим. З доступних бусли ДНС альтернативу медіа зараз няма, і пакуль і не треба бусли разумних разбудили. Ол, я не ведаю, як ви ставіцеся да буслоў, да ДНС, да супраціва, да ШАС, але вы ведаеце, што мяне вельмі цяжка уцягнуць у нейкія суполкі, вельмі складана. Я ў гэтым пытанні, у мяне ёсць моя кампанія, у мяне ёсць моя команда, і я ад іх не збегаю, тому што там уже, ведаеце, там людзі, з якімі ты, умоўна кажучы, і вагонь, і воду, і трубы прайшоў. То бок, гэта людзі, якія былі з табой поруч, яны цябе не падставяць. Усе рэшта, гэта вельмі складаная гісторыя для мяне. Але вось у гэтым выпадку я не магу сказаць, што я ўсіх, хто знаходзіцца ў штабе аб'яднаных сілаў, падтрымліваю. Не, далёка не. Насамрэч, у штабе аб'яднаных сілаў я падтрымліваю меншасць. Меншасць людзей, які мне імпануюць. У той жа час я з павагай стаўлюся і да кіберпартызанаў, і да буслоў, і да ДНС. Гэта людзі, якія робяць. Вось яны не кажуць, што яны зробяць калі-небудзь, яны робяць ужо. І мне гэта імпануе. Вось, ШАС гэта больш інфармацыйная пляцоўка, а супраціў ДНС, буслы гэта ўжо пра справу. І яны рызыкуюць. Я, мабыць, я не так добра іх ведаю, але тыя прываты, якія мы маем, тыя унутрашнія, скажем так, размовы паміж сабой, я бы вельмі хацела верыць у тое, што гэтыя каманды дзейсныя, яны вось такія, як яны пра сябе замаўляюць, і я пакуль у іх не расчаравалася. Але усяляк бывае, і я магу памыляцца, таму я не ачароўваюся імі, я назіраю, як і яны назіраюць за мной. Паверце мне, у такім атачэнні вельмі складана напрацаваць сабе крэдыт даверы. І у такіх суполках вельмі лёгка страціць крэдыт даверы. То бок ты працуеш вельмі доўгі час, а страціць гэта ўсё, то бок утрымаць вось гэтую планку даверы, яе... я не магу сказаць, што мне цяжка, таму што я адчынены чалавек, вельмі адчынены, і час ад часу занадта адчыненая. Вось, але я кажу, што зараз яны мне буслы, святыя птушкі лецінаў. Окей, добра, дамовіліся. Так, давайте. Першая навіна пра 40 хвілінаў, або колькі мы тут уже ў эфіры, з 35, мігранты. Яны выехалі ўжо частка ў Курдзістан, у Іран абратна. І вось што яны паведамляюць. Ёсць ужо інтэрв'ю, і яны пачалі распавядаць пра той жах, якой адбыўся на мяжы. У мяне тут насамрэч велічэзны тэкст, якой я загатавала для вас, але я так па часе гляжу, не буду я вас мурыжыць ужо ад сябе. Відавочна, я яго прачытала дагэтуль. Караценечка распавяду, што там яны казалі. У той жа час Літва, зараз пакажу вам відэа адно. Літва за вось такія маніпуляцыі, яны пагражаць пачалі, што зачыняць памежныя пункты, таму што пачалі вазіць літаральна у запламбіраваных машынах. Гэтыя машыны, яны апечатаныя і фармальна дагляду не падляжаць. Смотрите, нашли... Рудольф под пломбой ехал, открыли дверь, а там 2 гастарбайтера сидит внутри. Смотри, прибежали погранцы эти. Сейчас вот стволы достают. Сейчас будет кино. Опа, здрасте. Удобно вам? Удобно. Ласты закрутили. Мордой в пол. Сопротивляются. Все. Рулю на. Бедолага, пацан с Рудольфа. Будут песни петь, похоже. Громким голосом. Бедный хлопец.
Сейчас разворот, проблемы и все дела. Сумочки пошли. Все, братан, маши. Сейчас, походу, будет у тебя тут полный фул. Скотчем сейчас руки скрутят. Вот такая вот у нас веселая работенка, ребятки. Вось такія прыязджаюць у нас турысты, таму Літва сказала пра тое, што хутчэй за ўсё забароніць таксама ўезд. Пытаюць буслы украінскай це лелека, так. Таму і там гучыць прыгожа. Буслы ляцяць і лелеки тут летять. Прочитавши чат, я зрозуміла, що не птахи. Птахи, лелека українською, буслы беларускай. Беларускі бусел гэта вядомая птаха, таму птушка. Гэта, ну, скажем так, адзін з сімвалаў на ўзроўні зубра нашага, да? То бок пра Беларусь, калі вось думаеш пра Беларусь, ты згадваеш адразу бусла і зубра. То бок ты, ну і васількі, безумоўна. Гэта вось такія асацыяцыі нашы нацыянальныя. Ну, я ўжо не кажу про БЧБшечку і про пагоньку нашу, відавочна. Александр піша, а як наконт таго, што мазгі самая галоўная зараз зброя апазіцыі? Безумоўна, я заўсёды аб гэтым кажу, што... Я яшчэ раз кажу, напрыканцы стрыма я зачытаю тэкст, ён расійскай мовай. Але лепш за тое, што напісаў зараз Саннікаў, я за астатнія шмат год нічога не чытала, шчыра вам кажу. Мабыць, хтосьці сёння ўжо з гэтым тэкстам сутыкаўся. Сённяшні тэкст, якой размясціў Андрэй Саннікаў зранку, я шчыра кажу, гэты тэкст неабходна проста раздрукаваць у тэксце арыгінале і кожнаму проста тыкаць, кожнаму беларусу тыкаць у вочы, кожнаму. Я звярнуся да яго трошкі пазней. Таму што гэта той тэкст, якой патрэбна пражыць. Вось я абожнюю такіх людзей, я казала, я мару напісаць тэкст, якой бы адразу крануўся. І вось сёння Андрэй Саннікаў, ён прадэманстраваў, што такое зрабіць можна. І ўжо, я упэўнена, у шмат каго, я сёння бачыла, што яго посцілі літаральна, ну, амаль ва ўсіх беларускіх суполках апазіцыйных, то бок ён дзейсна, ён прыбівае душу. Але не буду спойлерыць, пакуль у нас мігранты. Мігранты, турысты, як іх там называць. Вось, таксама з міжнародных навінаў польскі бок паведаміў пра тое, што быў паранены адзін з салдатаў, адзін з вайсковых, прабачце, каля прарыва на мяжы з Брэсцкай вобласцю. Яны паведамілі, што ўчора о 10 гадзінах вечарах у час чарговай спробы штурму групай каля 200 чалавек быў паранены польскі вайсковы. Па інфармацыі польскага ведомства, мігранты спрабавалі прарвацца ў раёне вёскі Чыромуха, выкарыстоўваючы пры гэтым броўны і драўляныя платформы. Польскіх вайсковых памежнікаў і паліцэйскіх забрасвалі камянямі і патыкамі. Акрамя таго, з беларускага боку польскіх сілавікоў аслеплялі лазерамі. То бок то, што яны робяць. Хеленка, як загубіць пост Саннікава? Чаму загубіць? Навошта загубіць? Не, наадварот, мне зберагчы яго патрэбна. Я кажу, кожнаму тыкаць. Да Андрэя Саннікава можна па-рознаму ставіцца, но я так скажу. Па-першае, мы у кааліцыі з камандай Саннікава, Еўрапейская Беларусь. Вось гэта той выпадак, калі неабходнасці далучацца да нейкай каманды няма, але ты можаш цудоўна супрацоўнічаць. Былі свайго часу у нас прыколы з Еўрабелкай, але пакольку там зараз у мяне шмат маіх ужо сяброў сядзіць, то Еўрапейскую Беларусь, канешне, капітальна рэпрэсанулі, таму што амаль, скажем так, амаль усе ключавыя актывісты Еўрапейскай Беларусі знаходзяцца за кратамі. Вось. Таксама паведамляюць, што мігранты, якія вярнуліся ў Ірак з беларуска-польскай мяжы, маліліся і цалавалі зямлю ў аэрапорце. Многія з іх распавядалі пра тое, што паездка ў Беларусь была жудаснай
і іракскі курд Авард Кадер сказаў, што больш ніколі не паедзе ў Еўропу. Вось, ён сказаў, мы правялі на беларуска-літоўскай мяжы 14 дзён. Нас там паселілі, і каб вярнуцца ў Менск, нам давялося заплаціць вялікія грошы. Мы былі без ежы. Пры гэтым маленькая дзяўчынка, 11гадовая, Малак Хасан, паказала свае параненыя рукі, распавяла пра снег і холад на мяжы. Цытую яе, было шмат дажджу і снегу. Я вельмі рада вярнуцца, я не хацела бы паўтараць такую паездку. Ну і даволі вялікае інтэрв'ю выйшла на Радыё Свабода. Яны пагаварылі з беларусамі, якія працяглы час дачыняліся да працы з мігрантамі, і тых, хто быў на беларуска-польскай мяжы. Але, мабыць, мы крануемся заўтра гэтага пытання, таму што я хацела бы сёння больш звярнуць увагу на зачысткі, якія пачалі адбывацца ў Беларусі. Я літаральна учора падчас украінска-беларускіх пасяджэнняў казала, што паступаюць у нас інфармацыя, што пачаліся зачысткі і ёсць нейкія умоўныя спісы. Загугліць НРЛ, я паколькі буду актыўна гэты пост спаміць, скажем так, я калі не забуду, я яго пад відэа закіну. Я паспрабую не забыць сябе, мне запісаць, нагадаць сабе няма дзе. Хто ў мяне там з мадэратараў, нагадайце мне, калі ласка, у Тэлеграм, каб я закінула ў YouTube паведамленне. Вось, што наконт зачыстак? Мы папераджалі, што хваля, калі людзі добраахвотна не ідуць у забастоўку, яна абавязкова зачэпіць усіх тых, хто яшчэ працуе. Чаму? Таму што гэта лагічны крок дыктатуры, якая гатуе абсалютна знішчаныя заводы зараз прадаваць. Яны іх прадаюць не дзеля таго, каб туды прыйшлі інвестыцыі і іх аднавілі. Калі б мы перамаглі і дазволілі еўрапейскаму рынку зайсці ў Беларусь, мы бы бачылі іншую гісторыю. Туды зараз за даўгі запускаюць маскаля. Маскалю патрэбна зямля. Тыя станкі, якія яшчэ больш-менш жывыя, яны вывезуць. То бок, на месцы гэтых заводаў будуць стаяць казіно, гатэлі, мабыць, у іх жа забаронена казіно на Рашкі. Вось яны зробяць такой беларускі Лас-Вегас, умоўна кажучы. Яны даўно аб гэтым казалі, але галоўнае, у Беларусі праходзіць газпрамаўская труба. Свайго часу гэты прыдурак, як ён сказаў, гэтую ржавую трубу прадаў. І зараз расіянцы кажуць, гэта нашае, аддавайце. Вось, аддавайце, у іх паняцці гэта мы будзем начаваць каля нашай трубы, гэта наша зямля. Вось, таму тое, што звальняюць людзей з прадпрыемстваў, гэта лагічны крок. Пакуль не позна, сядьце самастойна дома, таму што вас і так звальняць. Быць здраднікам, калі Беларусь будзе ўжо з нармальнай уладай, паверце мне, адгукнецца такой болі ў сэрцы, што згадаецца ўсё. Зараз кожны ведае, хто чым займаецца, паверце мне. Каб на вашыя суседзі на вас коса не глядзелі, будьце ў каранціне, не разнасіце заразу, беражыце жыццё, таму што і без вас ваше пытанне вырашыць. Вось, такім чынам сёння масавыя зачысткі адбыліся на Белдзяржфілармоніі. Як паведамляе Фонд культурнай салідарнасці, на дадзены момент у філармонію паступіў спіс на звальненне 75 чалавек. Белдзяржфілармонія, я нагадаю, гэта такія акторы, якія пагадзіліся плясаць пад дудку лукашыстаў. Вось даплясаліся. Зараз іх пляскі скончацца за дзвярыма Белдзяржфілармоніі. Але тут неабходна заўважыць, ёсць прыметка ў артыкуле, што яны ніколі не выступалі супраць
несумленных выбараў, то бок яны не ўдзельнічалі ў пратэстах. Вось, у той жа час КДБ масава звальняе людзей з Беларуснефці, што не здзівована абсалютна, і таксама стала вядома, што камунарка. Але гэта, скажем так, спойлер, таму што па сакрэту нам дакладна стала, я не бачыла ў навінах лічбу, але камунарка, нам дакладна вядома, што павінны звальніць 150 чалавек, прыйшоў спіс. Вось, ёсць яшчэ некалькі арганізацыяў, але каб, што называецца, не спаліць кантору, я збяру яшчэ некалькі арганізацыяў і распавяду пра іх трошкі пазней. Вось, такім чынам у нас за сённяшні дзень палегло, ну, лічыце, як мінімум 225 байцоў. Гэта тыя ўсе, якія думалі, што авось праскочыць. Не праскочыў. Давайте я вас почитаю трошки, тому що я загубила. Хіленка, я забілася. Я одразу казав, гэта цирк цыгана, не аб чым турыстаў выкінь. Ну так. Василь, ты як Раймонда інтэлектам ціснеш. Ну так, давайте паглядзім. Лупатая пачвара сёння была ў лагеры бежанцаў. Але я не стала вам шмат відэо по гэтаму поводу даваць. Чаму? Таму што я не хочу рабіць рэкламу псіхамазаічнаму шизофрэніку. Ён абсалютна хворы на всю галаву. Я ўзяла відэа, якое, на мой погляд, у будучыні можа сыграць вельмі моцна і добра у судовай справе. Давайте поглядим. Если вы захотите идти в западном направлении, мы не будем вас душить, хватать и избивать. Это ваша воля. Пройдете – идите. Вось, і пасля гэтага ён будзе крычаць, што ён нікога нікуды не запрашае. Ну, просто смешна. Ён папераджае Еўропу, што гэта не скончыцца для вас, але я вам кажу, гэта вось, як відаце, такой, ну, я хоць паднасцу. Тое, што барацьба трывае, тое, што мы не здаемся, мы штодня атрымліваем фото партызанаў, з акцый, шмат матэрыялу з акцыяў нашых дыяспар. Ну і нашыя бабулі знялі цудоўнае відэа, я хацела бы з вамі разам яго паглядзець яшчэ раз, таму што яны ў чарговы раз нагадваюць, якой прыярытэт у Беларусі. Цудоўна. Просто цудоўна, шчыра кажу. Крануліся сэрца майго. Александр піша, а як наконт таго, каб падстаўляць ябацік? А нам іх не патрэбна падстаўляць, я шчыра кажу, таму што яны самі падстаўляюцца капітальна. Я зараз просто, ну, гэта не навіна, яна не выбухнула, а гэта такая, ведаеце, ну, скрозь строка, просто навіначка праляцела. Гісторыя астатняга часу, якая гуляе па інфармацыйным полі беларускім. Бабка
паглядзела, што вайсковыя паставілі намёты, і на намётах дзесьці там былі нейкія, як яна паведаміла, БЧБ адзнакі, то бок яна склала цэлы там спіс гэтых хлопцаў, якія былі ў гэтых намётах, і здала іх, што тыпу яны там, о божа, у БЧБ намётах спяць. Вось, пачалі нашы чекісты разбірацца і пасадзілі бабку. Вось, ёй зараз інкрымінуюць крымінальную справу за данос. Або там нешта іншы артыкул. Карацей кажучы, бабка хацела дапамагчы, па выніку сама трапіла. Не чапляйце іх. Я не працую з ябацькамі, мне не цікава з імі, таму што, разумееце, гэта, ну, інтэлектуальна не хоча спускацца на дно. Таму яны самі ўсё зробяць цудоўна. Я іх не чапляю, шчыра кажу. Яны мне абсалютна ў інфармацыйным полі не цікавыя. Гэта, ябацька, гэта стан душы, разумееце, ну. Ведаеце, вось в Украіне ёсць катэгорыя грамадзян, зараз хлопцы, мабыць, пацвердзіць украінцы. Вось ёсць такія, яны ва Ўкраіне. Яны кажуць, што яны за рускі мір, яны прынцыпова размаўляюць расійскай мовай, яны кажуць, што Украіна гэта, вось яны тут жывуць. І ты разумееш, што вось ты бачыш перад сабой або чалавека абсалютна хворага, што яго, калі ў яго ёсць даведка і выпраўдоўвае насамрэч, то бок, ну ты разумееш, што ты проста сутыкаешся з хворым чалавекам. Або ты сутыкаешся з чалавекам, у якога настолькі нізкі IQ, якой сваё жыццё проста, ну, спусціў в нікуды, ён не навучыўся чытаць, ён не навучыўся аналізаваць інфармацыю, ён не навучыўся, ну, проста сапастаўляць, што добрае, што дрэннае. І вось ты глядзіш на такога чалавека, і ты соображаеш, ці ёсць у яго даведка, ці няма. І вось ябацькі гэта тое ж самае. Вось я на іх гляджу, і мне, ну, толькі дзве версіі, калі чалавек кажа, што ён добра жыве. Або ў яго ёсць даведка, або ён нізкаінтэлектуальны. Калі ён нізкаінтэлектуальны, ён і так карысць маёй дзяржаве не прынясе. Звяртаць увагу на такога чалавеку няма сэнсу. Ты яго не перавыхаваеш у сілу таго, што інтэлектуальныя асаблівасці, яны вельмі нізкага ўзроўню. Таму, ну, лепей працаваць з моладдзю. Разумееце, чым там ужо з такімі людзьмі, якія пражылі жыццё, якія могуць ужо трошкі адчыніць там Google, там нешта паглядзець, прааналізаваць, задаць пытанне, чаму так адбываецца, даведацца нейкія рэчы, якія цябе, ну, мабыць, спецыфікай не кранаюцца, але ў той жа час. Да, я касмічную тэму, я яе ведаю, ну, так, больш-менш на ўзроўні дылетанта добра, не таму, што мяне хтосьці там прымушае ведаць, дзе знаходзіцца МКС, на якім узроўні, на якім 420 кіламетры ён там лётае, якіх касманаўтам туды запускаць. Не, мне проста цікава, гэта маё самаразвіццё. Космас для мяне гэта фундаментальныя навукі. Все, матэматыка, хімія, фізіка, біялогія, усе навукі, вось гэта касмічная тэма. Яна мне цікавая. Мне ніхто не прымушае гэтым займацца. Гэта задавальненне. Калі ў людзей гэта адсутнічае самаразвіццё, ты іх не можаш прымусіць. Таму з ябацькамі працаваць бессэнсоўна. Я разумею, вы скажаце, што частка з іх праплочаная, сумленне не прадаецца. Я сёння бачыла, да рэчы, цікавую апытанку ва Ўкраіне. Запусцілі, за колькі коштаў вы гатовыя прадаць свой голас. І вось я калі зайшла, і я думаю, голас свой прадаць, гэта ж, ну, прабачце, цюцюкнуцца. Я меркавала, што там пазіцыя, там не было проста пазіцыі, я не прадаю свой голас. І вось там дзейсна людзі, хто за 500 гривень гатовы прадаць, там, ну, ланцужок, хто за 1000 прадае, хто за 10 000, але прадае, сам факт. То бок, вось, ну, вось як паясніць чалавека, што ты прадаеш будучыню, што грошы гэтыя ты, прабачце, в унітаз спусціш у любым выпадку, а будучыня, яна залежыць ад твайго голасу. І вось такія рэчы, я не ведаю, як іх даносіць, шчыра кажу. Я спрабую данесці, але я не ведаю, ці ёсць фідбэк. Не ведаю. Я не магу прааналізаваць сваю працу. Мая праца гэта вывучаць.
Вось калі вы ёсць у чаце, я разумею, што, мабыць, гэта камусьці цікава і гэта патрэбна рабіць. Каб не было вас, я бы гэтым менавіта не займалась, шчыра кажу. Таму што калі на цябе няма запыту, я не карыстаюсь каналам як пляцоўкай для збору коштаў. Так, у нас працуе донейт-сістэма, гэта нашыя праекты дапамогі. У нас іх 3. Мы іх вядзем. Але каб я такой цэлевой збор рабіла, ну, гэта выпадкова, крапкава, напрыклад, як мы Саша Беспаламу збіралі, да? Нічога не сабралі, насамрэч, але тым не менш. Вось. Таму, мабыць, калі я кагосьці пераканаю, хоць аднаго, а у мяне ўжо ёсць такой, ну, пазітыўны, скажем так, досвед, гэта класна. Наколькі шмат, ну, я не магу аналізаваць, яшчэ раз скажу, мне складана. Адна справа, калі совесть прадаецца, зусім іншая рэч, калі гэта адбываецца добраахвотна. Я ж кажу, калі добраахвотна, тут 2 пазіцыі. Або даведка, або адсутнасць мазгоў. Я такіх людзей называю амёбамі. Вось яны жывуць рэфлекторна. Вось у амёбы няма мазгоў, яна рухаецца эвалюцыйна. Вось як эвалюцыя яе сфармавала ў адну клетку, так яна і рухаецца лапкамі, там нешта там дрыгае. Абсолютно бесформенная субстанція, якая, ну, просто... Вось эвалюцыя пажартавала і стварыла амёбу. Вось і ў нас ёсць людзі, некаторыя, яны мне згадваюць, я іх так і называю амёба. Яны бесхребетныя, яны бессардэчныя, яны без мозгу. Всё, яны жывуць рэфлекторна. Вось іх памясцілі ў серадовішча, амёба ў вадзе жыве, ёй зручна там. Выкінь яе з вады, менавіта яна загіне. Тое ж самае нашы. Вось яны ў гэтым асяроддзі сябе пачуваюць добра, а перамясці іх у іншую зону камфорта, всё, яны падыхаюць. Таму тут навука бессільна, што называецца. Олена, коли журналісти відразу після Майдану знімали сюжет, питали, чи готові львів'яни проголосувати за Рига. Багато погодилися. Я не сумніваюся, Василь, ну, на жаль, а мабуть і не на жаль, я назіраю останній час позитивну динаміку Білорусі. Білоруси, яны пробудилися, яны почали глядіти, яны почали обуратися. Розумієте, ось вам, мабуть, мені складано буде зрозуміти, тому що ви гэта адчулі. Ваша емоція адбылася ў 2014 году. А наша эмоцыя, яна толькі зараз проявляецца. Эмоцыя. Просто люди пачалі сябе праяўляць хоць неяк. Дагэтуль Беларусь гэта была абсолютно ціхая краіна, дзе, разумееце, нават пра забойства ніхто нічога не ведаў, гэта было як пры саўку. Калі толькі ў цябе на вачах не прыбілі чалавека, ты пра гэта даведаешся. Тое, што рэйдерылі, бізнес, кашмарілі, гэта ж таксама ўсё было за такой шырмай прыгажосці, што паглядзіце, як мы добра жывем, у нас дарогі годныя, нас мороженое смачнае яго за мяжу адпраўляюць, нашыя прадукты, наша малочка самая смачная. Разумееце, вось і ў беларусаў вось гэтая эмоцыя, яна з'явілася ў 2020 годзе. Я была на плошчы, я была разам з вами на плошчы. І гэта ўсё можна адсачыць і паглядзець. Таму я лічу, што ў нас пазітыўная дынаміка. І вось гэтыя эмоцыі, яны будуць, зараз яны захлыснулі вялікую колькасць людзей. І яшчэ больш людзей будзе абуджацца і разумець, што прыйшоў час нешта зменьваць. Гэта доўгі час, на жаль, для нас гэта, просто мы не можам запоўніць гэты прабел у сваім жыцці, мы не можам аддаць абратна людзям 1,5 гада жыцця, якія за кратамі правялі. Мы не можам павярнуць загінутых. Але наша мэта, наша галоўная задача дзецям пакінуць Беларусь. Вось як бы банальна не гучала, беларускую Беларусь. Так, і наконт гэтых рэчаў раю пачытаць марксісцкіх тэорый, кніга існуе як мінімум на ангельскай і расійскай мове. Я лепей на ангельскай пачытаю, шчыра кажу. Сёння буду чытаць расійскай мовай, але
Ведаеце, зараз мне неабходна выгружаць некаторыя скрыны, мне пішуць: Алена, дык ты і ў жыцці звычайным размаўляеш беларускай мовай. Мне так смешна, просто не магу. Я выгружаю там некаторыя суполак рэчы, ўсё, мне кажуць: а ты што, ты не толькі на канале беларускай размаўляеш? Я такая: халера, прывет. Толькі даведаліся. Вайна показала, хто і хто. Украінцы згадала, що вони українці. На жаль, не всі. Мабуть, яны і не былі українцямі. Я вось у спрэчкі сёння з або чекістам, або маскалем, я не ведаю гэту пачвару адзначыць, але вельмі, я зараз без абраз да пазнякоўцаў, але вось пахне пазняком. Вось пахне пазняком я не магу, просто ён мне так, мне падаецца, мабыць, і нават з яго атачэння, знаеце. Ведаеце, у пазняка няма каманды, але ў яго ёсць прыхільнікі. Вось, і прыхільнікі, яны абсалютна ўсе розныя. Вось я ведаю Антанаса Куракаса, ну, гэта трошкі іншая гісторыя. А тут або адбіты пазняковец, просто ў хлам адбіты. Гэта, я яшчэ раз кажу, гэта зараз не абраза зіно на пазняка. Але вось яны паводзяць сябе так, гэта маркёр такой. Вось, але калі вось, ну, не, то або правакатар пачвара, вось яны косяць пад такіх людзей, якія там пачынаюць на палітычным полі спрачацца з табой. Халера яго ведае. Таму, ну, ты нічога з гэтым... Працай, напэўна, працай. Працай, таму што некаторыя людзі пачалі пераходзіць у беларускамоўнае асяроддзе, калі са мной пазнаёміліся. З Усіславам Пашкевічам пазнаёміліся, канал Тутэйшы Шляхціч. Яны паглядзелі там, ну, вось мой прыклад прыватны, Вера Хортан, яна пачала размаўляць беларускай мовай, яна шмат карыстаецца ёй зараз. Шмат беларусаў за межах, хто кажуць: боже, мы ўжо забылі, як беларускай гучыць, але яны са мной размаўляюць беларускай. Французская дыяспара амаль уся размаўляе са мной беларускай мовай. Віталік Вірус, ён так са скрыпам, але кажа: я ўжо побач з табой не магу расійскай размаўляць. Вось такія маленечкія крокі. Ну, я не ведаю універсальнай мадэлі, я не ведаю лекаў, як стаць беларусам. Гэта неабходна прапусціць праз сэрца. Па-іншаму ніяк. Я адепты пазняка. Ну, разумееце, калі пачынаюць: ты праплочаная на грантах, ты там падсцілка польская, ну, так звычайна пішуць чекісты. Пазнякоўцы, яны пішуць, яны пачынаюць цябе далучаць да розных структураў, ты аўтаматычна стаеш там: ты за Ціхановскую, значит, ты пачвара, там, ты за Цапкалу, значит, ты пачвара. Слухайце, вось, ну, чалавек абсалютна... Ён ударыўся аб сцену вельмі моцна, і, паходу, не адзін раз, калі мне прыватна піша такія рэчы, разумееце? То бок, ну, я ж кажу, вось гэта я Пастарнака не чытаў, але змест крытыкую. Ну, вось гэта з гэтай оперы. Вось, плюс яны мне навязваюць рэчы, якія, ну, проста смех выклікаюць, разумееце? Ну, зноў жа ж кажу, або правакатар, або пазняковец адбіты, ну, у дрэнным. Ёсць нармальныя пазнякоўцы, ёсць адбітыя пазнякоўцы. Ну, або я не ведаю. Ну, па-іншаму ніяк. Не ўсе, разумеюць усе. Ну так, таму я і кажу. Гэта я зараз не... Не, я Дзянона Станіславіча я паважаю. Не згаджаюся з ім у шмат пытаннях, але паважаю, таму што, ну, я не магу сказаць, што ён чалавек справы, ён кажа, але не робіць. Вось калі ён пачне рабіць, а потым казаць, вось тады будзе больш павагі. Давайце паглядзім, як рамантуюцца дарогі ў Беларусі. Нанотехнологии, укладка асфальта по-волковыски. Хорошо, что не в снег. Слухайте, зусім у меня камера падае. Давайте у меня трошки падае. Бачите, калі ласка. Вось так. Воды по колено. Там застаецца толькі воду даць у рукі, каб там нешта палавілі. А у нас асфальт кладуць. Нічога не згадвае, мне гэта згадвае Савок. Шчыра кажу. І вось я такія кадры бачыла на Рашке, і свайго часу мне украінцы распавядалі, што калі у вас будуць класці асфальт у дождж, все, краіны няма. Все, просто, вось, ну, гэта фляга свісціць па поўнай праграме.
Так, вірус ніколи не розмовляв, зараз спробує. Так, так, спробує. Ну, я сподіваюся. До речі, я зараз так приадчиню, я не ведаю, ви чули, мабуть, не чули, Павел Ексамон, ён са мной размаўляў выключна беларускай мовай. І яна ў яго настолькі прыгожая, проста. Вось я бы ніколі ў жыцці не сказала, што чалавек знаходзіцца дзесьці за мяжой. Таму што ў яго настолькі прыгожая, вось іменно прыгожая беларуская, я просто з задавальненнем. Я да яго ставілася беларусы, когда тень сонца не дрэмліць, да. Да, мои модераторы не спят, тому тут у нас нема москалей. Дык вось, я да яго ставілася з велічэзнай асцярожнасцю, я прыглядалася да яго вельмі доўгі час, вельмі. Я не каментавала, не лазіла нідзе, я не шукала. Быў час, калі хваля пайшла супраціву, што проста супраціў там бамбіў усіх, а мне ён увогуле, ніяк, абсалютна. Я не разумела, што гэта за суполка, адкуль вы выскачылі, ведаеце, вось гэта звычайнае меркаванне, адкуль вас столькі панабіралася, дзе вы ўсе былі на плошчы? Пакуль я ў прываце не сустрэлася ў адным з чатаў з Паўлам, і да 5 ранку мы гутарылі па беларускай гісторыі. І вось гэта тое, што кранула мяне прыватна, і я зразумела, што супраціў, што суполка супраціў, і я далучылася да супраціва, да суполкі, я з імі, я не магу сказаць, што сябрую, але час ад часу з'яўляюся там, пакідаю каментары, і мне вельмі прыемна, што я, калі захожу туды, вось чат, ён проста ператвараецца ў беларускамоўны. Проста. І, гэта класна, насамрэч. Таму... Вось, XX. Я не эстн москаль. Вось, таму, хто як ставіцца, хто, я кажу, я прыглядаюся, і вось да некаторых мне неабходна ўпэўніцца ў тым, што людзі, яны робяць тое, што яны замаўляюць. І ў маім выпадку я спачатку насамрэч раблю, а потым кажу пра гэта. Вось, таму мне імпануюць людзі, якія дзеюць. І, яшчэ раз, я не ў мінус Пазняку кажу, але я не бачу дзеяў ад Пазняка. Ні на зовнішнім, ні на палітычным узроўні, ні на якім, абсалютна. Разумееце, зрабіць замову праз манітор магу і я. Я не падлітак, я не чалавек, я не таго ўзроўню чалавек, каб на міжнародным узроўні нейкія пытанні вырашаць крытычныя. Вось сёння мне скінулі па санкцыйкі ва ўкраіне. Вось зараз буду спрабаваць працаваць за гэтым. Разумееце? Вось мой узровень і ўзровень Пазняка, дзе мая заява і заява Пазняка, яны рознага, абсалютна вагі розныя. Калі б такую замову зрабіў Пазняк, яго бы пачулі. А мне неабходна грукацца ў гэтыя дзверы і крычаць: пачуйце мяне, калі ласка, у мяне вельмі важлівая інфармацыя, у вас тут страда, вас тут спрабуюць санкцыйныя спісы абысці. Вось у гэтым пытанні, яно складана. Сябры, я вам сёння падрыхтавала, я ведаю, што мы не маскалі. Я шукала гэтае відэа спецыяльна для вас, гэта атрады Хуйла, і я нашым беларусам дэманструю тэатр абсурда, якой нас чакае, калі мы не. Але для вас гэта будзе бугагашка, таму што, паглядзіце, гэта... Вось мы з вами размаўлялі пра нізкаінтэлектуальных людзей. Федерасты нам у дапамогу. Будзем практыкавацца, што называецца, на жывых. Это коронавирус, да? Коронавирус, девочки, да? И что вы с ним будете делать? Сжигать будем его! На радость всей стране? Конечно! Так, тогда будем ждать. Вся страна с нетерпением ждет ваших действий, товарищи. Посмотри, какой поход. Давайте сожжем эту заразу!
Я калі упершыню бачыла гэтае відэа, сябры, я вам шчыра кажу, вось так працуе спутнік. Гэта нагляднае пасобе для тых, хто не разумее, як працуе вакцына. Вось, таму я яшчэ раз скажу, лішні хромасопныя, ваша скрэпная вада вас чакае, вось, ваша вось гэта вось супутнік, вось так працуе ваша вакцына, таму вакцынуйцеся, будьце чэмнымі, не забывайце, што прышчэпка, і пасля прышчэпкі можна спакойна ісці ў гандлёвы цэнтр і ўжо нічога не баяцца. Мені вони подобаються. Сябры, давайте трошки галасавалку запустим. У іх там шмат відэа, і я гатова гэты, калі ён вам заходзіць, я гэты тэатр абсурда гатова прыхіхікаваць кожнага дня, таму што я вам кажу, яны мяне даводзяць да слёз проста. Вось, лепей прадэманстраваць рашыстаў немагчыма. Шчыра вам кажу. Мы можам штодня браць у іх вось гэтыя інтэлектуальна недаразвітыя відосы і даваць паказваць беларусам насамрэч, вось як там абстаяць абставіны і што яны нам прапануюць у альтэрнатыву будучыні квітнеючай Беларусі. Цень сонца галасуе за, окей. Я не буду галасавалку зараз запускаць. Вось, але, пакуль я іду да тэкста Андрэя Саннікава, там, де вони айфоны паляць. Василька, я запишу, і мы завтра паглядзім, як паляць айфоны, окей. Я іду да Андрэя Саннікава. Зараз я пагляджу ці все, што хацела вам агучыць, агучыла, таму што я ж такая магу збегчы і прабачце, не дачытаць. Андрэй Саннікаў. Тэкст расійскай мовай, але спецыяльна яго не перакладала, таму што у беларускамоўным варыянце ён страціць сэнс абсалютна. Так, микрофон працуе. Вы меня бачите. Андрей Санников. Когда они пришли ко мне с референдумом о языке, я обрадовался, потому что зачем мне учить язык? Когда они на референдуме пришли с предложением дружить с Россией, я не возражал, потому что они сказали, что за деньги. Когда предложили поменять флаг, мне не понравилось, но язык учить не хотелось, а денег за дружбу с Россией хотелось. Когда на референдуме они пришли с новой конституцией, от которой воняло тюрьмой, я не хотел такой, но за меня уже посчитали. Когда на референдуме приказали одобрить тайный фонд правителя, я понял, куда идут деньги за дружбу. Когда на референдуме они захотели объявить правителя бессмертным, я молча кричал, что это беспредел. Но я ведь уже проголосовал против языка, на котором я кричал. Когда сейчас те же люди, которые голосовали за правителя и проводили те все референдумы, предлагают идти на участок и тихонько поставить крестик, я понял, что крестик будут ставить на мне, и что надо было учить язык и не отдавать флаг. Пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь. І слава моїй Україні.